Вітаю. Так, у загалоўку або у застаўцы гэтага відэо вы пабачылі Пратасевіч і самалёт. Ну сапраўды, навошта хлопцу самалёт, навошта хлопцу кудысьці ляцець. І адпачынак у Дубаі, у прынцыпе, ён нарабіў шораху ў беларускай інфармацыйнай прасторы, асабліва пазіцыйнай. Але мяне здзівіла тое, як абмяркоўвалі гэтую падзею, што, маўляў, вось, ён даслужыўся там з Лукашэнкам, яго выпусцілі і гэтак далей. Насамрэч, такія людзі проста так, у адпачынак не ездзяць, дакладней, проста так іх не адпускаюць у адпачынак. І на маё перакананне, мы сталі сведкам, можна сказаць, такой інфармацыйнай аперацыі, толькі пачатку яе, якая будзе мець уплыў як на эміграцыйныя колы альбо мэтавую групу, так і палітыкі, назовем так, еўрапейскіх краін. Пра што ідзецца? Давайте па парадку. Итак, Роман Пратасевич, той самы, за арышту якога, дзеля арышту якога быў пасаджаны самалёт Ryanair, пасля гэтага, дэ-факта з боку еўрапейскіх і амерыканскіх авіаперавозчыкаў закрытая, скажем так, паветраная прастора ў Беларусі. Ён быў арыштаваны, ён прайшоў праз суд, ён быў памілаваны. Пасля ўзнікла нейкая фінансавая прэтэнзія, а ўрэшце рэшт яна была адмененая. І Роман Пратасевич, паспрабаваўшы рабіць нейкія стрымы, але не дасягшы пэўнага такого, магчыма, жаданага результату, на пэўны час ішоў у цень. Вось на гэтым моманце я хочу нагадаць сваім падпісчыкам, дарэчы, тым, хто глядзіць гэта відэо, параіць падпісацца, калі вы яшчэ не падпісаныя, а заодно сказаць дзякуй спонсорам на Патрэоне, спонсорам на Ютубе, таму што дзякуючы вам я раз за разам вяртаюся на Ютубе, здымаю нейкія ролікі, дзелюсь сваімі разважаннем, таму што гэта пэўны стымул і гэта сведчанне таго, што не дарма раблю сваю працу. Але вяртаемся да Романа Пратасевіча. Як я пару год таму казаў, што з хлопцам не ўсё так проста і што мы пра яго яшчэ пачуем. Прызнаюся, я памыляўся, таму што думаю, што ён будзе раскручваць сваю інфармацыйную пляцоўку крышку раней, гады паўтары таму. Аднак, вайна ёсць вайна. І рэжым заціскання гаек, ён адклаў момант пошуку варыянтаў замірэння з захадам з боку атачэння Лукашэнкі на пэўны час. Зараз гэты час прыйшоў. І калі прыйшоў гэты час, давайте паглядзім, што адбываецца. Змены ва ўрадзе я і ў адміністрацыі прэзідэнта пакінем пакуль што асобна, але мы маем і актывізацыю кітайскага трека, мы маем некалькі ўжо указаў пра памілаванне. Дарэчы, мы маем з аднаго боку прапагандысцкі фільм з Юрасём Зянковічам, з другого боку я не выключаю, што будзе і памілаванне яго і, магчыма, кагосьці з фігурантаў гэтай справы ў бліжэйшыя некалькі месяцаў, але не адразу. І мы маем Пратасевіча з вельмі цікавай функцыяй. І так, што мы пабачылі, калі хлопец паляцеў у адпачынак? Хлопец спакойны, і так, чалавек, якога абвінавачвалі, скажем так, па некалькіх артыкулах крымінальнага кодексу, чалавек, які спрычыніўся да развіцця тэлеграм-канала Некста, ён раптам, памілаваны, з яго знятыя фінансавыя абцяжанні, ён фармальна працуе, некім, скажем так, рабочым, і ён ляціць у Дубай. І так, разглядаем просто па пунктах. Мало таго, што ляціць, ён яшчэ дзеліцца ў сваім тэлеграм-канале, які, дарэчы, актыўна глядзяць ягоныя былыя паплечнікі, кадрамі класнага адпачынку. Реально класнага. Теперь давайте разделим па пунктах. Што мы маем? Пункт номер 1. Унутраны спажывец. Гэта найменш важная, скажем так, мэтавая група, але як бы там ни было. Унутраны спажывец бачыць, што былы нечэсны, былы, як там называюць, збеглы, ці як яго, як там Лукашенка называюць, карацей кажучы, прадстаўнік дыяспары, які патрапіў у журнавы карнай машыны, пакаяўся
і ўсё ў яго окей. І ён можа жыць. Другі падыход для ўнутранага спажыўца, што можна пайсці працаваць на нейкае прадпрыемства, быць звычайным працоўным і зарабіць на адпачынак у Дубаях. Ну, вот так, за пару месяцаў. Таму што з пункту гледжання логікі нагадаю, што яшчэ пару месяцаў над хлопцам вісеў велічэзны штраф, і ён вымушаны быў толькі пайсці працаваць. То бишь атрымліваецца, што фармальна прапаганда можа пасля раскрутку пару месяцаў папрацаваў, зарабіў на адпачынак. Так, я разумею, што гэта у фармаце анекдота пра тэлевізары Беларусь. Хто не памятае, лірычнае адступленне, гэта анекдот быў папулярны дзесьці на межы 6-7 года, калі муж сядзіць перад тэлевізарам і плачаць. Жонка заходзіць: "Што ты плачаш, дурень? Хочу жыць в Беларусі". "Так а дзе ты жывеш?" "Так я не ў гэтай хочу жыць, я хочу жыць у той, якую па тэлевізору паказваюць". Вось якраз такі Пратасевіч гэта тая Беларусь, якую па тэлевізору паказваюць. Для ўнутранага спажыўца просто песня. Ідзем далей. А цяпер вельмі цікавы падыход да эміграцыйнай тусоўкі, да дыяспоры, новай дыяспоры. Так далёка не ўсе знайшлі сябе, скажем так, у краіне побыту. Гэта відавочна. Так, ёсць крызіс з тым же самым атачэннем Ціханаўскай, з тым, што рабіць далей, і з бачаннем. Гэта таксама відавочна. Ёсць, в прынцыпе, знявера і ёсць пэўны эмацыйны спад. Гэта лагічна, таму што любы чалавек, які апынуўся ў новай дзяржаве, праз некалькі год яго накрывае. Гэта справядліва для любой эміграцыі, эканамічнай, неэканамічнай, праз пару год тебе накрые. А вось на гэтым фоне з'яўляецца Роман Пратасевіч, які гаворыць: "Хлопцы, дзяўчаты, все окей. Прыехаў, пакаяўся. Так, крышку нерваў, што крымінальная справа, пасля памілавання, пасля ізноў-такі фінансавыя прэтэнзіі, пасля зніццё фінансавых прэтэнзій, все окей". Классный сигнал, правда? Кшталту «вернись, мы еще простим». Раз. Вельмі важны сігнал для цяперашняй атачэння Лукашенка ў цяперашні час, калі трэба шукаць некае ці то паразуменне, ці то шляхоў суіснавання з краінамі захаду. Гэта ў тым ліку працуе на дэзарганізацыю апазіцыйных колаў, таму што прозвішча Пратасевіч ведаюць багата хто. Наступнае пытанне. Гэта ўжо тое, што было пасля адпачынку. Указ пра памілаванне. Давайте паглядзім вельмі цікавыя рэчы. Тое, што інфармацыю пра тых, каго памілавалі, публікаваў Пратасевіч. Не Воскресенскі, ні хтосьці яшчэ. Таксама вельмі цікавы падыход, таму што беларускія праваабаронцы натуральна адсочваюць гэтую сітуацыю. Хто выйшаў, хто не выйшаў. Некаторыя людзі не жадаюць дзеліцца інфармацыяй тых, хто выйшаў. Некаторыя, скажем так, просто знаходзяцца пад наглядам, і тут пласт інфармацыі просто вывальваецца так задарма. Берыце, карыстайцеся. Што таксама сведчыць у пэўным сэнсе, гэта ўкладаецца ў прапагандысцкую вось гэту канву, якую разганялі да гэтага частка беларускіх прапагандыстаў, што кшталту вось беларускія праваабарончыя арганізацыі, які быццам бы маюць апекавацца палітзняволенымі, яны быццам бы і не ведаюць, хто выйшаў. Таксама гэта пытанне пэўнага пасеву недаверу унутры вось гэтай так эміграцыйнай тусоўкі. Лагічна. В умовах палітычнай барацьбы гэта ізноў-такі лагічна. Я зараз не ставлю плюсы-мінусы, я ацэньваю з пункту гледжання логікі. І фармат Пратасевіча, фармат той, што ён зараз выйшаў, ён паехаў на адпачынак, все добра, ён у тым ліку у працэсе, ён націкае, што у працэсе вызвалення палітвязняў, сведчыць пра тое, што апроч Воскресенскага з'яўляецца яшчэ адзін чалавек, магчыма, яшчэ там адзін ці два з'явяцца. То, што казаў на межы 22-го года, што пры пэўным моманце, яшчэ раз паўторю, што я тады памыляўся, таму што я думаў, што ў 22-м годзе будзе спроба выруліць са спіралі канфлікту з суседзямі, але зноў-такі вайна в Украіне нацягнула гэты час, але зараз час прыспеў, і перад выбарамі такіх людзей будзе з'яўляцца болей. Яшчэ раз скажу, што я не выключаю у тым ліку такой рэчы, як з'яўленне некага грамадска-палітычнага руху быццам бы апазіцыйнага у будучыні. Тых, хто будуць дэклараваць, што яны там за некую рынкавую эканоміку, за большай свабоды людзям,
але крышку пазней. І будуць пад кантроль. Некі такі аналаг новых людзей Нечаева в Расійскай Федэрацыі. Таму што Беларусі, улічваючы, што атачэнне Лукашэнкі не можа выйсці на значную частку насельніцтва, якое ўспрымае самога Лукашэнку, скажем так, са скепсісам. Але на гэтую частку насельніцтва не могуць выйсці і ўжо не могуць выйсці і апазіцыйныя, дакладней, структуры новай апазіцыі. Самы час стварэння такой альбо быццам бы апазіцыйнай структуры. Дзесьці пасля ўжо 25-го года, пасля выбару прэзідэнта. І гэты хлопец там будзе, альбо будзе побач. І ён жа будзе дзесьці побач з інфармацыйнай прасторай. І гэта якраз такі будзе працаваць на дэзарганізацыю апазіцыйных сіл. І нарэшце трэці момант. А трэці момант вельмі цікавы, гэта знешні пасыл. Я хочу нагадаць кейс з Ryanair. Памятаеце, я здымаў некалькі ролікаў, калі казаў, што фармальна зачапіцца пад дзеянні беларускага боку можна толькі па адным пункце. Гэта хто адпраўляў лісты, калі іх адпраўлялі. Таму што все астатняе было адпаведна пратаколу. Так, там наклалась палітычная мэтазгоднасць і, у прынцыпе, адпаведна рэакцыя была хутчэй палітычнай, чым тэхнічнай. Таму што, для параўнання давайте возьмем дзяржаву Іран, якая можа заваліць пасажырскі самалёт, але пры гэтым ты ж сам Austrian Airlines не разрываюць партнерскіх адносін з Ryanair. І з Вены, з Парыжа можна палецець такі рад. Гэта так, да слова. Але ў дадзеным выпадку так, ёсць палітычнае упэўненасці рашэнне, але гэта палітычнае рашэнне завязана з аднаго боку на тое, калі адпраўляўся ліст, тую самую Швейцарію, што па факту так, беларускай спецслужбы, можна сказаць, што лаханулись. Калі гэта былі яны, таму што ліст прыйшоў пазней. А другая рэч, гэта кейс самога Пратасевіча, таму што палітычнай хвалі было як, што самалёт пасадзілі дзеля таго, каб зняць палітычнага дзеяча беларускай апазіцыі, яго асудзіць, пасадзіць у вязніцу, гэтак далей. Што мы цяпер маем? Якраз такі другі ключик, апроч ліста, другі ключик, дзеля чаго? А гэты хлопец на свабодзе. А ў яго ўсё добра, ён пачувае в Дубаі, ён летае самалётамі. Ён яшчэ далей будзе пікавацца вызваленнем палітвязняў. І калі атачэнне Лукашэнкі разумнае, яны яго зробяць адным з камунікатараў з еўрапейскімі палітыкамі. І тады ўзнікне наступнае пытанне. Хлопцы, дзяўчаты, а what the fuck? А што з Белавіяй? А якія падставы? І гэта будзе наступны этап, у тым ліку палітычнай гульні. Таму што калі дакажацца кейс празмернасці рэакцыі на і санкцыі датычна Белавіі і беларускай паветранай прасторы, тады пойдзе як комікам датычна ўсіх астатніх санкцый. Таму з пункту гледжання адпачынку Романа Пратасевіча ў Дубаях, хлопец адпачыў. Пажадаем яму ўсяго добрага. Але з пункту гледжання палітычнай логікі мы яшчэ пачуем пра Романа Пратасевіча, пра ягоную палітычную і грамадскую актыўнасць, і тым ліку пра ягоныя палёты на самалётах. Неяк так. Відэо спадабалось? Лайкайте, расшаривайте, подписывайтесь на мой канал, падтрымлівайце подпіска на Патреоне, спонсорством на Ютубе, таму што яшчэ раз паўтарю, гэтыя варыянты падтрымкі яны стымулююць мяне зноў і зноў вяртацца на YouTube і дзеліцца сваімі разважаннямі. Традыцыйна не верьце ні аднаму майму слову, праверяйце, пераправярайце кожную тэзу, таму што чалавек называецца чалавекам разумным тады і толькі тады, калі ён можа сабраць інфармацыю, прааналізаваць і прыйсці да ўласных высноўкаў. Вы можете пагаджацца ці не пагаджацца з будь-якой гаворачай галавой, але верыць на слова не варта, таму што калі вы верыце на слова, без уласных высноваў, вы адмаўляеце ад такога прывілея, як права і магчымасць думаць. І вы перастаеце быць чалавекам разумным. А я для сваёй аўдыторыі хочу, каб моя аўдыторыя складалася з людзей разумных, адэкватных, якія не вераць на слова, а маюць здольнасці, магчымасці прыходзіць да ўласных высноваў. На гэтым усё. Радасці, шчасця, удачы, мірнага неба над галавой. Всяго вам найлепшага.